Яшчэ вежу будаваць будем ці не? Давай зробім вышэйшую, таму што ў вежы я пасялю сваіх лялек-прынцэс, а яны ў мяне любяць у акенца глядзець і ўсю калыханку з вышыні аглядаць. Ну, добра, давай далей працаваць. Ой, Бузлік, мы ж з гледачамі не павіталіся. Тады хутенька выпраўляемся. Прывітанне. Добрый вечер. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Думал, поспею з вами погулять, але ж трэба бегчы. Прывітанне, дзядуль. Прывітанне. Куды вам трэба бегчы? Цёмна ж на двары, і вецер моцны. Мои сябры пообяцали передать самые новые мультфильмы для колыханки. Лічыце, что я схапіў удачу за хвост. Вот зараз подвязусь мультики, побягу сустракаць, поўны куфар новых казак принесу. Як здорово! Мы будем першими гледачами самых новых мультиков. А ведаеш чаму? Таму што нашага дзядулю добрадзея ўсе любяць і такія цудоўныя падарункі робяць. А ён падарункамі дзеліцца з намі. Дзядуля у нас такі самы добры. Буслік, а ты чуў? Добрадзей прынясе нам новыя мультики, Так. таму што ён злавіў удачу за хвост. Ой, і праўда, пра нейкі хвост ён гаварыў. Менавіта. А вось як выглядае той хвост, які удачу прыносіць. Ось, мой хвостик маленькі, за яго не схопішся. Ой, твой хвостик, Буслік, дакладна тут ні пры чым. Тады давай пашукаем той хвост, які можа удачу прынесці. Я ведаю адзін такі. Пойдзем, толькі ціха-ціха. Я пакажу, дзе зараз гэты хвост хаваецца. Хадзем. Ну что вы робите? Ну отпустите! Ай, Бузик, хутчэй! Уляцець нам ад Цёмы. І правда, мы яго так цягнули, што ледь хвост не адарвалі. А ён нейкі хімічны дослед рабіў. І калі мы Цёму нешта сапсавалі, ой, ён з намі пасварыцца на доўгі час. Значыць, нам трэба шукаць другі хвост. Буслік, я ведаю гэты хвост. Толькі трэба ісці на дыбачках, быццам мышкі. Ай, отпустите, болюча! Фух, не трэба было няню Палінку за валасы Не цягнуць. трэба было на нейкі танец вучыць. Можа, і нас хацела такім рухам навучыць. А мы, быццам нявыхаваныя дзеці, пацягнулі яе за валасы. Ой, трэба цяпер прабачэння і ў Цёмы, і ў няні Палінкі прасіць. Толькі пойдзем разам, дамовіліся. Ну что, мои кветочки, як вы тут без мяне былі? Не сумавалі? Ніколі. Вось і цудоўна. А я принес поўны куфар новых мультфильмаў. Мои сябры-мультыплікатары зрабілі вось такі падарунак. Мультиплікатары? Так, тыя, хто мультфільмы ствараюць. А ў іх ёсць хвост? Хвост? Ага. Які хвост? Не, няма. Яны ж звычайныя, толькі вельмі таленавітыя людзі. Тады скажыце, калі ласка, што за хвост, за які вы удачу схапілі? О, цяпер зразумела, які хвост вы мелі на ўвазе. Гэта звычайны фразеалагізм, ці інакш кажучы, устойлівы выраз. А чаму удачу менавіта за хвост ловяць? А вось не за руку ці за рогі? Ну, якія ж рогі ва ўдачы. Раней лічылася, што шчасце і ўдача падобныя на чароўную жар-птушку. Ой, і яна з такім прыгожым, доўгім хвастом. Правильно. Таму адзіны спосаб затрымаць яе – паспець схапіць за доўгі хвост. Ой, а калі не паспееш схапіць? О, паляціць жар-птушка далёка-далёка.
І сьогодні якраз таку птушку ви і зустріли, так, дядулю Добродій? На самой справе я сустрэў сяброў мультыплікатараў, якія зрабілі падарунак для ўсёй калыханкі. Змясцілі ў куфар цікавыя мульцікі. Чым не удача? Цяпер зрозумела, і сапраўдныя хвасты тут не прачылі. Ой, дядуля Добродей, Так. а можно что-нибудь с вашего куфра выбрать? Ой, калі ласка, мае любы. Куфар чароўны, зрабі нам ласку, перанясі ў мультыплікацыйную казку. Ну, вось. Вельмі цікавы мультик. Вось яшчэ б і ў сне казку бачыць. Бачы. Толькі спачатку трэба памыць тварыкі, да і зубкі пачысціць. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.